Здоров, Клипа! А Йоечка! Эдди! Стелла! Кльович! Кью-клипа 5. Ракета для брата К. Кльович! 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 О, Клипа! Видатно! Вось перший паспрабуєш? Що паспрабую? Больш не треба мяне зваць гукаць. Просто позвони у звонок, і я тут, як тут. Правда? Супер! Ну? Дык давай, спрабуй. Як табе? Цудоўны звонок. Здаецца, ты асвойтаўся. Можа, досыць? Дык чаго ты прыйшоў? Я забыўся. О, вярнуся, калі ўспомню. Згода. Да сустрэчы. І памятай, калі мяне няма, звані ў званок. Ку-ку? Оу, здоров, Клипа! О, братка, што ты робіш? Гэта моя космічная ракета. Прыём? Зразумела. Ты як быццам лятаеш у космасе. Дакладна шакаладна. Прыём? Класна. Але чаму ты не хочаш мець сапраўдную ракету? Сапраўдную? О, я не ведаю. Мне падабаецца проста... Так, ды з гэтага старога смеццевага бака выйдзе суперская ракета. А мне і так падабаецца. Пачакай, трэба ўзяць тое-сёе ў Клёвіча. Зараз вярнуся. Оу, ой. Оу. Клёвич! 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 Вітаю, Аёечка. Здоров, Клипа! Больш не крычы, калі клічаш Клёвіча. Глядзі. Вітаю, Аёечка. А, Клипа, ты успомніў, што хацеў? Па праўдзе, я проста пазваню дзеля Аёечкі. Але гэта няправільна. Аёечка павінна званіць сама. Але ж ты прыйшоў. Не ў гэтым рэч. Усё мусіць быць па правілах. Так, Аёечка. Чым магу дапамагчы? Мне один коктейль, калі ласка. Хвілінку. Ты звоніш за сябе ці за Аёечку? За сябе. 4 ракетныя рухавікі, калі ласка. 4 рухавікі хвілінка не абыдуцца. Навошта табе 4 рухавікі? Раблю ракету для брата К. Можна дапамагчы? Вядома, можна. Вось яны. Дзякуй, Клёвіч. Здоров, братка, я дапамагаю Клипу майстраваць табе ракету. Оу, у цябе ж мусіць быць шмат іншых спраў, Аёечка. Не, у мяне часу хоць гаць гаці.
Тут патрэбны стабілізатары. Пайду пагляджу ў Клёвіча. Оу. Что такое? Где пожар? А, ёечка, напэўна, ўжо досыць. Прабач. Незразумела, ці пачуў ты? Так, я пачуў, дзякуй. Ну, дык чым дапамагчы? У цябе знойдуцца стабілізатары. Стабілізатары, га? Хвілінка не абыдзецца. Шароўна! Неймаверна! Можна дапамагчы? Вядома, можна. Так, братка? Але ты не абавязаны. Супер! Ну, сюды трэба дадаць фіксаваны паскаральнік, генератор хістанняў і касетны магнітафон. Касетны магнітафон! Крутая ідэя! Пагляджу, ці ёсць у Клёвіча ўсё, што трэба. Не забудзься пазваніць. Ён абажае свой новы званок. Прынята! Гэта будзе найлепшая ракета ў свеце. Але... Ох. Што там сказала ёечка? А, так, позвонить. Ну, добра. Клёвіч! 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 Не-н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 е. Цяпер не трэба крычаць. Трэба просто позвонить. Я звонил. Я не працуе. Что? Ядрит метеорит. Пэўна, гаёечка дозвонілася. Клёвіч, у цябе ёсць фіксаваны паскаральнік, генератор хістанняў і касетны магнітафон. Чакай, хвілінка не абыдзецца. Трымай, Эдді. Дзякуй, Клёвіч. Ага. Дык што там са званком? Усіх вітаю! Вітаем, Стэла! Вы што, будуеце ракету? Гэта для братака. Цудоўная! Яна крыху большая, чым я меркаваў. Гэта яна яшчэ не дабудавана. Я далучуся. Так, братка не супраць. Круцяк! Пайду вазьму у Клёвіча ўсё, што мне трэба. Не забудзьце пазваніць! Відаць, тут трэба большы малаток. Стой, стой, стой! Не звані, званок зламаўся. Але я пазваніла, і ён выдатна працуе. Але я не рамантаваў яго. Ай, няважна. Што ты хацела? Мне арбітальную манеўровую сістэму, гравітацыйны генератар і... скрынку для смачнёнікаў. Добра, добра. Хвілінка не абыдзецца. Дзякуй, Клёвіч. Фух. Навошта сёння ўсім запчасткі для ракет? І куды падзеўся братка? Оу. Ой. Запуск на старт. Шикоўна! 10, 9, 8, братка, 7, 6, Бывай, Клёвіч. 5, До сустрэчы, сябры. 4, Ревуар, окі-докі. 3, 2, 1. Поехали! О, не! Братка? Эдді, допоможи яго дастаць! Оу. Бу. Хвала небу, з ім усё добра. Давайте пабудуем новую. Так, класная ідэя. За справу! Каб была яшчэ большая! Прайом. Стойце! Здаецца, братука падабаецца яго несапраўдная ракета. Праўда, братка? Ага. Глядзіце.
Зацените! Осторожно! Братка-ракетчик самый ходкий. Стойте! Я придумал! Дорогу ракете. Дякую, що дав братука свой звонок, Клёвіч. Няма за што, ён мне больш не патрэбны. Бо цяпер я маю галакта-максі-дэцыбельны звонок. Я пачую яго нават з крохкага месяца. Ха-ха. О! Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Павлу і Кацярыне Хівукам, Валерыю Мяцельскаму, Сергею Еніну, Яўгену Барановскаму, Мацею Маланцы-Яліне Ваяйковым, сям'і Анфімавых, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Яўгену Вашчыльку, Лявону Спірыдонаву, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку.